Усім прывітанне. Я Франак Вячорка і зраблю яшчэ адну спробу распавесці вам пра тое, як атрымаць візу ў ЗША, а таксама паступіць у амерыканскі універсітэт. Мы з вами знаходзімся на УКонтакце, на канале Радыё Свабода. Вы задавайце пытанні, я буду іх чытаць з iPad. Я зараз знаходжуся ў бібліятэцы Джорджтаунскага універсітэту, аднаго з самых старых універсітэтаў у Злучаных Штатах Амерыкі. І тут навучаецца некалькі дзесяткаў тысячаў чалавек, якія потым становяцца амерыканскай элітай, раз'язджаюцца па розных краінах. Многія выпускнікі з'яўляюцца цяперашнімі былымі прэзідэнтамі, прэм'ерамі розных краінаў. Так што сёння, калі ласка, ў каментарах напішыце, ці чуеце мяне вы, ці бачыце. Калі так, то давайте пачнем дыскусію, дыялог, і я пачну адказваць на вашыя пытанні. Вы ведаеце, што амерыканскае пасольства пачало выдаваць візы беларусам, якія дасягнулі 50гадовага ўзросту, і ўжо сёння, заўтра вы можаце зарэгістраваць на прыём у консульства сваіх бацькоў, бабуляў, дзядуляў і адправіць іх у Амерыку. Але з наступнага года нам абяцаюць, што кожны зможа атрымаць гэтую візу. Каб атрымаць візу, трэба сабраць пэўны пакет дакументаў. Самая простая віза ў ЗША – гэта віза B1, B2, так званая дзелавая турыстычная, якую атрымліваюць бальшыня прыезджых турыстаў. Каб атрымаць эту візу, ніякіх асаблівых дакументаў не патрэбныя. Самае важнае, што вам патрэбна, гэта запоўніць анкету. Анкета займае некалькі гадзінаў. Указаць усе асабістыя дадзеныя, указаць, куды вы збіраецеся прыехаць, дзе вы будете заставацца жыць. І падчас інтэрв'ю могуць узнікнуць дадатковыя пытанні, напрыклад, ці ёсць у вас сродкі на дарогу, ці зарэгістраваны ў вас гатэль, а самае лепшае гэта мець запрашэнне. Запрашэнне ад вашых сяброў, сваякоў у Амерыцы альбо ад якой-небудзь арганізацыі, якая гатовая вас прымаць. Але нічога складанага ў гэтым няма. Праўда, ёсць у гэтым і падводныя камяні, што калі, напрыклад, вы не можаце прад'явіць дастаткова доказаў, што вы вернецеся пасля Амерыкі ў Беларусь, альбо што вы не працуеце, не навучаецеся, што вы, напрыклад, не замужамі, у вас няма дзяцей, то консул мае права адмовіць вам у візе без тлумачэння прычынаў. Але, як правіла, беларусам візы даюць, і вось цяперашнія абмежаванні, які ўводзіць Белы дом, яны пакуль што нас не закранулі. Таму давайте пакінем справы Шенгену і паспрабуем пападарожнічаць па Амерыцы. Што глядзець у Амерыцы? Амерыка гіганцкая краіна, яна ў разы большая за Еўропу. Безумоўна, самі гарады амерыканскія, яны падобныя адно на аднаго. Я навучаюся ў Вашынгтоне, але я паспеў паездзіць у Нью-Йорк, быў у Флорыдзе, у Тэхасе, у Каліфорніі, у Іліноі, у розных штатах. І я думаю, што самае цудоўнае, дзеля чаго варта ехаць у Амерыку, гэта дзеля нацыянальных паркаў. Тут фантастычная прырода, тут ёсць і пустэльні, і саванны, тут ёсць і лясы дажджавыя, тут ёсць і стэпы, тут ёсць скалы, ёсць горы, ёсць упадзіны, ёсць усё, што чалавеку цікава, ўсё, што існуе на планеце Зямля, і многія маладыя еўрапейцы падарожнічаюць у Амерыку менавіта дзеля прыроды. Але калі з гарадоў, то, безумоўна, плануючы вашае падарожжа ў Амерыку, я бы прапанаваў выбраць першымі гарадамі Нью-Йорк, заехаць у Вашынгтон, паглядзець Сан-Францыска, трапіць у Тэхас, на Радэо, напрыклад. І самае лепш арендаваць легкавую машынку і праехаць аўтастопам ці на сваёй уласнай машыне праехаць розныя штаты. Так, калі ласка, як усё проста, піша Антон Гліган. Так, усё проста. Калі вы не збіраецеся тут заставацца, і калі вы не збіраецеся тут вучыцца ці працаваць, то турыстычная віза, якая даецца звычайна на год, яе атрымаць не складана. Вас зойме пэўны час, і гэта каштуе $160 адна віза, але, як правіла, бальшыня маіх знаёмых гэтыя візы атрымліваюць. Заставацца нелегальна ў Амерыцы не трэба, не варта, таму што потым вы не зможаце на працягу доўгіх гадоў сюды трапіць. Існуе мноства магчымасцяў, каб атрымаць студэнцкую візу і застацца тут вучыцца, пра гэта я магу распавесці пазней. Існуе мноства магчымасцяў атрымаць працоўную візу. Асабліва, калі вы праграміст, то мноства кампаній, якія працуюць і ў Каліфорніі, і ў Тэхасе,
і у Масачусетсы яны прымаюць спецыялістаў з Беларусі. Акрамя гэтага вы можете зарэгістраваць тут фірму, калі у вас ёсць свой стартап, якая таксама дасць вам магчымасць атрымліваць візу і сюды прыязджаць. Я таксама гатовы адказаць на пытанні студэнцкія. Напрыклад, можна застацца бежанцам. Дмітрый Чарняўскі піша. Можна застацца бежанцам, але не варта. Гэта не тыя часы, калі сюды масава варта ўцякаць, застаючыся, прыязджаючы сюды, не маючы сапраўднага пераследу з боку лукашэнкаўскай улады, вы можаце 3-5 гадоў чакаць вашага палітычнага статусу. Мала таго, вам трэба даказаць, што ў вашай краіне вас сапраўды пераследуюць, што за вами ганяюцца амапаўцы, кадабісты, што вас саджаюць на суткі і што вы актыўна ўдзельнічаеце ў палітычным жыцці. Калі суд прызнае, што вы не сапраўдны ўцякач, вас у Беларусі не пераследуюць, то ніякі статус вам не дадуць, і вам прыйдзецца вярнуцца назад у Беларусь, а магчыма, потым вы ўжо ніколі не атрымаеце амерыканскую візу. Ёсць многа беларусаў, якія сюды прыехалі і засталіся ў статусе уцекачоў. Але гэта сапраўды 3-4-5 гадоў досыць цяжкага жыцця з абмежаванымі легальнымі магчымасцямі, калі вы нават не ведаеце, не маеце гарантыі, як жыць далей. Таму я раю заставацца легальна, не ў статусе уцекачоў, а ў статусе працаўнікоў, студэнтаў і абавязкова вяртацца ў Беларусь. Давайте я вам раскажу трошки пра студэнцкія. Задавайце мне, калі ласка, пытанне, як это мне паглядзець ваши пытанні. Даша Мароз піша: «Привет». Прывітанне, Даша. Значыць, Даша Мароз, прывітанне і прывітанне ўсіх, хто глядзяць. Напішыце, калі ласка, з якіх гарадоў вы глядзіце, а я паспрабую вам патлумачыць і адказваць на пытанні паралельна. Дмітрий Чарняўскі: даказаць, што за намі ганяюцца мапаўцы, не вельмі цяжка. Гэта праўда, што ганяюцца мапаўцы не вельмі цяжка, але зноў жа, сапраўдныя добрыя беларусы, адказныя беларусы патрэбныя на радзіме. Таму не спяшайцеся ўцякаць з бацькаўшчыны. На бацькаўшчыне трэба свае героі. Пра вучобу распавяду. Значыць, я шукаў сваю стыпендыю некалькі гадоў. Я паставіў мэту, што я хачу атрымаць адукацыю. Я вучыўся ў Беларусі, адвучыўся 3 гады ў БДУ. Пасля майго 3-го арышту на Крэсціна з БДУ мяне папёрлі, выгналі і не далі магчымасці ўзнавіцца. Сабралі ў армію, я правёў 2 гады ў арміі і потым не змог вярнуцца ні на адзін універсітэт Беларусі. Таму я працягнуў адукацыю ў Варшаве, а потым я атрымаў стыпендыю ад Open Society Foundations для навучання ў Амерыцы. Каб знайсці стыпендыю, якая вам пасуе для навучання, вы павінны вызначыцца, якая ступень вам патрэбная, бакаляр ці магістр, пасля сярэдняй школы ці пасля вышэйшай адукацыі. Калі вы вызначыліся, вы выбіраеце спецыяльнасць, якую прафесію вы хочаце атрымліваць. Многія кідаюцца там на Гарвард, Стэнфорд, на Нью-Йорк Універсіті, але выберыце тую праграму і паглядзіце, дзе гэтую праграму выкладаюць найлепш, таму што тут канкуруюць таксама і спецыяльнасці праграмы. Напрыклад, у маім, так, мяне там чуваць, відаць? Так, нешта, здаецца, відаць, чуваць. Напрыклад, у маім універсітэце найлепшыя міжнародныя адносіны, але вельмі слабыя негуманітарныя, фізіка, хімія, біялогія. А ў іншых універсітэтах, як Гарвард ці Джорджтаун, вельмі моцная медыцына. Зайдзіце на сайт пасольства ЗША і паглядзіце, якія ёсць праграмы для беларусаў. Ёсць, напрыклад, праграма Фулбрайта, ёсць праграма Маскі. Гэта дзяржаўныя праграмы падтрымкі, яны цалкам аплачваюць вашу стыпендыю для навучання ў ЗША. Вам аплоцяць дарогу, вам плоцяць саму стыпендыю, вам плоцяць страхоўку, плату за навучанне і яшчэ стыпендыю ў кожны месяц. Мая стыпендыя ад фонду Open Society Foundation, та фонд Сораса, яна таксама аплачвае цалкам усё. То бок я маю аплачанае навучанне і я маю яшчэ аплачаную і стыпендыю кожны дзень. Але тут жыць досыць дорага, таму што я плачу прыкладна за свой пакой, я жыву разам з туркменамі. За свой пакой адзін у кватэры я плачу $1200 у месяц. І гэта лічыцца танным. Некаторыя мае калегі плацяць 1500. А на кампусе ў інтэрнаце каштуе нават 1600-1700 у залежнасці ад пакоя.
Калі жыць далей ад горада і ад універсітэта можа быць трошкі танней, як пашанцуе. І атрымліваецца, што на жыццё застаецца вельмі мала грошай, многія падпрацоўваюць. Таму нават калі вы тут вучыцеся, у вас ёсць магчымасць падпрацоўваць. А падпрацоўка гэта ў сярэднім 10-20 даляраў на гадзіну. То бок нават працуючы пару гадзінаў на дзень, вы можете спакойна зарабляць дадаткова 500 000 даляраў на месяц. У Старбаксе каву разносячы, ці ў бібліятэцы, ці дапамагаючы нейкаму прафесару. То бок, з выдаткамі тут можна вырашыць, калі вы гатовыя працаваць, калі вы добра працуеце, то няма ніякай праблемы выжыць, вытрымаць прэсінг гэтых цэнаў, якія тут вам могуць падацца нечаканымі дзіўнымі. Калі ж, напрыклад, вы таленавіты студэнт, вы можете прасіць дадатковую стыпендыю. Калі вы цікавіцеся навукай ці хочаце паехаць у нейкія іншыя, на нейкую канферэнцыю, на нейкі форум, семінар, сімпозіум, вы можете напісаць універсітэту, і ён вам пакрые кошты на дарогу. Вось я, напрыклад, мяне запрасілі на канферэнцыю ў Варшаву, і на 2 дні пра камунікацыйныя тэхналогіі я напісаў ва універсітэт, і універсітэт ці ведаеце пра музычную адукацыю, я каментар бачу. І універсітэт даў мне 750 даляраў, каб я з'ездзіў у Варшаву на гэтую канферэнцыю. Але я ведаю, што многія, напрыклад, хто займаецца вывучэннем культураў Афрыкі, ці вывучае ангельскі дыялект у Аўстраліі, ці вывучае эканамічныя рэформы ў Расіі, яны атрымліваюць па 1000, 5, 10 тысячаў ад універсітэту, ад свайго факультэту на даследаванне. Напрыклад, мае калегі паехалі ў Расію на месяц, ім далі 5000 даляраў ад універсітэту, каб вывучыць эканамічныя рэформы і сувязі алігархаў з уладамі і як яны добра ці кепска ўплываюць на эканоміку. Таму амерыканская адукацыя адрозніваецца ад той адукацыі, да якой мы прывыклі ў Беларусі, ад той адукацыі, якая ёсць у Еўропе. Яна вельмі практычна арыентаваная. Гэтая адукацыя заточаная на тое, каб вы пасля завяршэння адразу маглі пачаць працу. Ужо да 2-3 семестра вашага навучання вы будзеце дакладна ведаць, куды вас возьмуць працаваць. Уявіце сабе, тут у нас ва універсітэтах стаяць нават цэлыя офісы міжнародных арганізацый, Freedom House, Atlantic Council, Сусветны банк, ЦРУ, FBI, дзе адразу наймаюць на працу студэнтаў. І вось цяпер у мяне адзін з маіх праектаў гэта для вайскоўцаў, для Пентагону. Мы распрацоўваем стратэгію, як супрацьстаяць Кітаю інфармацыйнай. І гэта таксама дасць мне магчымасць у маю біяграфію, у маю CV запісаць пунктик, што я кансультаваў Пентагон па пытаннях інфармацыйнай бяспекі і суперніцтва з Кітаем. Так, давайте пачытаем. Значыць, Макс Шчукін. А што з магістратурай? Гарвард, напрыклад, пасля СГХ Варшаўска. Школа główna-гандлёва ў Варшаве адзін з найлепшых эканамічных універсітэтаў у Польшчы і в Еўропе. Таму з такой магістратурай і ці бакалярам вы спакойна зможаце атрымаць стыпендыю тут. Калі вы не знайшлі праграму, якая вам адпавядае, хаця для беларусаў вельмі шмат розных навучальных праграмаў, вы можете напісаць ва універсітэт. Мая сяброўка, яна з Бірмы. Яна напісала у Берклі, універсітэт Каліфорніі, і ёй аплаціў універсітэт 20% навучання. А рэшту ад навучання, напрыклад, на 40 000 даляраў, яна павінна сплаціць на працягу 10-15 год. Вы заўжды можаце гандлявацца. Калі вы скончылі добры універсітэт у Беларусі ці ў Еўропе, у вас ёсць класны свой праект, пісаць ва універсітэт і сказаць, што я буду вам карысны. Я распрацую тэхніку, як змагацца з расійскімі тролямі. Я знайду лек ад раку. Я разбяруся з біяхімічнымі доследамі і рашу вам матэматычную формулу, якую ніхто не рашыў. Універсітэты любяць вундеркіндаў, любяць амбіцыі студэнтаў і любяць іх падтрымліваць. Таму яны з задавальненнем вас возьмуць і, мала таго, яшчэ дадуць вам стыпендыю зверху. Таму, Макс Шчукін, бярыце вашыя дакументы, паглядзіце, што пасуе пад вашу спецыяльнасць і падавайцеся, спрабуйце. Таму што амерыканскі досвед застанецца на ўсё жыццё. І потым гэты досвед спатрэбіцца нам у Беларусі. Бо калі ўлада зменіцца, яна рана ці позна зменіцца, трэба будуць спецыялісты, якія вернуцца і змогуць заняць кіроўныя пасады. Значыцца, Крысціна Толстова можа ведаць пра музычную адукацыю ў Варшаве ці ў Амерыцы. У Варшаве ёсць вельмі добрая музычная адукацыя ў Варшаўскім універсітэце, ў самым цэнтры горада. Знайдзіце ў Фейсбуку Насту Някрасаву. Яна з адзнакай скончыла гэтую школу, музычную акадэмію ў Варшаве. Яна распавядзе, як вам туды паступіць.
Кірыл Марыкін. Ёсць некалькі пытанняў. Дзе лепей вывучаць, напрыклад, паліталогію? Як там абставіны з гэтым амерыканскім універсітэтам? Як у ЗША глядзяць на дыпломы з СНД? Адказваю паступова. Паліталогію найлепш за ўсё вывучаць. Калі гэта школа дзяржаўнага кіравання, гэта ў Гарвардзе. Harvard Kennedy School of Government. Гэта школа, дзе ўсе амерыканскія лідары ці навучаліся, ці праходзілі стажыроўкі, ці працавалі даследнікамі. Яна, безумоўна,